Сёння ўсім свеце азначаецца дзень аўдыёіззуальнай спадчыны. Ён быў зацверджаны генасамблеі 10 гадоў таму ў 2005 годзе. Як захоўваюцца каштоўныя матэрыялы ў тэлеррадыёкампаніі Брэсты, які з іх самы найстарэйшы, даведаласяміралаа Манькоўская захаваць аўдыёвізуальную спадчыну значитчыць захаваць каштоўныя калекцыі каб будучыя пакаленні змаглі належным чынам ацаніць тое багацці якое уяўляюць сабой фільмы радыё і тэпраграмы аудыё і відэазапісы на брэскай студыі тэлебачання ёсць свой архіў дзе захоўваюцца сотня гадзі аўдыоввізуальных матэрыялаў запісаных на пленку самы першы матэрыял датуецца 1964 годам выхаду у эфир гэта нарыс под назвай пра што спяваююць бярозы у рэгістрацыйным часопісе захаваліся імёны аператараў Владзімир Ермакоў і Фёдор Каляда. Аркад Пятрові Сівуда працуе ў тэлерраддыёкампаніі Брэст ужо больш за 50 гадоў. Ён выдатна памятае, як запісвалі сённяшнія архіўныя матэрыялы на плёнку. Дгія гады беражліва захоўваліся ў спецыяльных умовах і ўжо сёння сталі найкаштоўнішымі. Вот эти все материалы пока они хранятся, которые і имеют какую-тоую для нас историческую ценность.стль были все здады так, на переработку. Многіе кидобатериалы были отправлены в, кино, в государственный кинофото, архів даволі часта да рарытэтных запісаў звяртаюцца і сучасныя журналісты яны нярэдка выкарыстоўваюць паўвекавыя сюжэты ў сённяшніх праграмах Арамя таго студыйны архів па праве можназваць своеасаблівым музеем тэлебачання тут да гэтага часу захаваліся відэаамеры якія выкарыстоўваліся ў дватым стагодзе это ўсёялы о людзях которые прожылі с своюю жизнь дату і іх ужедзеты Как говорят о це далечі, уже вдумки пашли дзеці, а не могутть увидеть своїхнімаййте родителі іновнітых. Сёння відэаматэрыялы вельмі рэдка записываюць на відэастужку. Сюжэты і праграмы пераноят на лічбу і далей на камп'ютар, а праз час перапісваюць на жорсткі дыск, які значна кампактія архіўных п пленёнок.ловм час і дзе развіваюцца тэхналогі, укараняюцца новыя метады захоўвання каштоўных аўдывізальных матэрыялаў У тым ліку і тыя, якія адлюстроўваюць цяперашні час. І праз гады яны таксама станут неацннай спадчыннай для нашых нашчадкаў. В Мирослава Манькоская гранакопян абласныя навіны брестст.